А чыя ж гэта маці? А чыя ж гэта маці? Ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, суседачак просіць, суседачак просіць, а суседкі вымае, а суседкі вымае, прыходзьце да мяне, прыходзьце да мяне. Дык майму дзіцяці, дык майму дзіцяці, караваю чыняці, караваю чыняці. А чыя ж гэта маці? А чыя ж гэта маці? Ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, ды па вуліцы ходзіць, суседачак просіць, суседачак просіць. Добры дзень у хату, добры дзень, суседачка. Ой, ішлі мы па вуліцы і чулі, што ў вашай хаце нявеста. А як жа ж, будзем замуж выдаваць. Ой, бачу, ужо падрыхтавалася суседачка. І вось мы прыйшлі з караваніцамі нашымі дапамагаць, каравай учыняць. Заходзьце, заходзьце, дарагія каравайніцы, дапамажыце. Ой, суседачкі, давайце падрыхтуемся, ручкі памылі. Дзякую, гаспадар, за дапамогу. Дзякую. О, памылі. Ну што ж, мы ж з суседачкамі гатовы да працы, але ж трэба, па-першае, свяціць нашу працу, наше зачыненне нашага караваю, як сімвал вечнага і добрага жыцця нашым маладым. І тры разы па сонцу трэба, да, свяціць, каб у маладых у нашых усё было добра. Ну што ж, суседачкі, дапамагаем? З Богам. З Богам! З Богам. З Богам! Вось бярэм рэшата. Вось вам мучыцца, каб заўсёды ў хаце ў маладых был хлеб да дастатак. Ды дастатак будзе у нашых маладых, усё добра, усё лёгка, як зараз вот эту мучыцу мы прасеем, так, праз наша рэшата. Так, усё добра. Усе смецце засталося тут. Дзякуй вялікі. А вось яйкі і Яйкі. малачко. Каб дзетак было ў іх, як зерня ў полі. Ой, каб многа было. Да, усё так кажа суседачка. Каб дзетак было многа, як зярнятак у полі. Да. Усё. Ладно, зараз зробім. Вось яйкі. Трымай, калі ласка. Дзякуй Молачко. вялікі. І лыжачку падрыхтуйце мне, калі ласка, там. Так. Дзякуй. Ну, я не ўсё яшчэ. Каб жыццё маладых было солодкім, вось мёд. Ой, каб салодкім было, як добрым, канешне, трэба трошачкі падсмачыць гэта ўсё. Вось і мёда. Дзякуй, суседачка. Караваю мой раю, караваю мой раю, я ж цябе учыняю, я ж цябе учыняю, я ж цябе мясіць буду, я ж цябе мясіць буду, з печы вынимаць буду, вадой паліваць буду. На долю Шчасліву, на долю шчасліву, дзяўчыну красіву, дзяўчыну красіву. Ну вось і атрымалася наше цеста. Трэба яго нам паставіць да печы ў цёплае место, каб яно падышло, наше цеста. Дзякую, гаспадар, за дапамогу. Так, і рушничок. Так, і рушничком накрыли. Ну что, оно все подошло. Што, мы, можа, прысядзем? Ну што ж, дзяўчаткі, жанчынкі, цеста наша падышло, трэба яго ўжо рыхтаваць у нас, фарміраваць каравай з яго і ставіць у печ. Караваю Мой раю, караваю мой раю, я ж цябе учыняю, я ж цябе учыняю. По краям сыром маслом, по краям сыром маслом, посярод долі счастьем, посярод долі счастьем. Ну вось наш каравай гатоў, зараз яго сфарміруем. Ну што, гаспадар, дапаможаш? Ну, добрае цеста атрымалася. Ой, добрае падышло, як хорошо. Трэба ставіць яго ў печ. Нясі да печы. Ось як ладно у нашага гаспадара ўсё атрымліваецца. Дзякуй за дапамогу цябе, гаспадар. Ну а пакуль наш каравай у печы, пасадзім нашу ж нявесту на дзяжу. Женечка, сядзе на дзяжу. І па-перш мы паложым кожух мехам уверх, каб у маладых усё было добра, каб дастатак быў. І па-перш, наша нявеста павінна абысці дзяжу тры разы па сонцу. Каб у маладых заўсёды все справы ладзіліся, каб усё было па парадачку ў сям'і. Тры разы абходзім па гадзінніку. Усё робім сёння па гадзінніку, всё па сонцу робім. В суботу Рано небо звенело, матуля з Богом порадумела, якую долю, долечку дати, каб было счастье моего дитяти, дать слезовую, плакать и буде, дать грошовую, Бога забуде. А дочка кажа, абы якую, дай счастливую. Чаго Женечка змарнела, ці ж твоя головка болела. Болела головонька 7 недель, не бачила Ванечку один день. Звяжите головоньку косничком, приведите Ванечку вечерком. Звяжем мы головоньку косничком, приведем мы Ванечку вечерком. Ну вось мы, женечки, наши косы прочесали и расплели из одной косы на две. Якая ладная у нас прыгажуня нявеста. Ці так, дзяўчаткі? Да, Ой, добрая, якая добрая, добрая. добрая. Хай у цябе будзе ўсё добра, ўсё ладна, і хай усе справы у цябе справяцца. Пакуль вы тут спявалі, ваш каравай, мабыць, зусім згарэў. Ай, Ой, трэба паглядзець. Скорей О, доставай. каравай наш удаўся, выше печы падняўся. Ну што, гаспадар, дапаможаш нам яго данесці? А, які Ой, ладны. дзяўчаткі, Ой, паглядзіце, ладны. які спраўны атрымаўся. Ну што ж, а зараз Уступаем место. Да, Молодым. час маладых. А нашы шышачкі, якія добрыя атрымаліся. Галінка — сімвал вашага жыцця, сімвал рода, дзе будзе много-много детак у вас бегаць. І чым больш у нас тут будзе у галінкі вот гэтых вот ветачак, тым больш у вас детак будзе. Будзем зараз чапурыць наш каравай. Караваю мой раю, Караваю мой раю, я ж цябе прыбіраю, я ж цябе прыбіраю. По краям сыром, маслом, по краях сыром, маслом, посярод долі счастьем, посярод долі счастьем. Перш-наперш мы ставім у цэнтр нашага каравая сімвал сямейнага жыцця, вось гэтую галінку. Ай, знаем мы знаем, ай, знаем мы знаем, что в нашем каравае, что в нашем каравае. Три бочки водицы, три бочки водицы, 7 пудов мучицы, 7 пудов мучицы. С девятёх коров масла, с девятёх коров масла, яец 150, яец 150. Гэта не просты хлеб, а сімвал нашага жыцця. Аб'ядноўваю гэтай стужкай два роды, каб былі моцныя. Ой, якія же прыгожы. Каравай, суседушки и девчатки наши. Освещаем три раза, як солнце зямлю. Хай у нашых маладых усё будзе добра, усё будзе па парадачку. Як сонца ўзыходзіць з аднаго боку, ў другі заходзіць, так і каб у вас заўсёды ўсё было па парадку, і чтоб усё вы рабілі, і чтоб у вас усё было ладна і згодна. Благослови вас, Божа. Боже, Боже, благослови. Поставили каравай на жито, поставили каравай на жито, каб нашим молодым по житті, каб нашим молодым по житті. Поставили каравай на веков, поставили каравай на веков, каб нашим молодым жить далеко, каб нашим молодым жить до веков. Ну што ж, трэба цяпер каравай у сені несці. Дык адкуль жаніх будзе? Здалёк ці местны? Каравай на кут несці Ой, ці ў сені? здалёка, здалёка. Здалёка будзе, у сені Нясі ў панесем. сені, да. Ну што ж, суседушка, зрабілі мы сваю працу. Дякую вам, суседушки, за вашу працу да за памогу. Хай маладых усё будзе ладна. Пайшоў каравай по мосту, сустрэў каравай старасту, старасту, а стараста старенький, старенький, наш каравайчик маленький, маленький. Куковала зязюленька, сидя на помосте, гей! Приезжали до дзяўчыны три казаки в гости. Один казак коня вядзе, другі коня вяжа, гей! Третий стоит на порозе, добрый вечер кажа. Добрый вечер, стара маці, дай. вады напіцца. Гей! Людзі кажуць: «Дачку маеш, дазволь падзівіцца». Вада ў сенях за дзвярыма, ідзі ды напіся, гей! Дачка сядзіць у святліцы, ідзі падзівіся. Вада твая несмачная, пайду да крыніцы, гей! Дачка твая некрасіва, пайду да ўдавіцы. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, як я цябе ждала? Ці каня не маў, дарогі не знаў, ці маць не пускала? Ці каня не маў, дарогі не знаў, ці маць не пускала? І каня я маў, дарогу я знаў, і маці пускала. Малодша сястра, кабы не ўзрасла, уздзечку схавала. Малодша сястра, кабы не ўзрасла, уздзечку схавала. Старшая сястра уздзечку знайшла, каня асядлала. Едзь, браціку мой, едзь да дзеўкі той, што роднаю стала. Едзь, браціку мой, едзь да дзеўкі той, што роднаю стала. Цячэ рэчанька, расце траванька, дожджык палівае. Добра тому быць, добра тому жыць, хто любві не знае. Добра тому быць, добра тому жыць, хто любві не знае. Чаму не прыйшоў, як месяц зышоў, як я цябе ждала? І каня ты маў, дарогу ты знаў, і маці пускала. І каня ты маў, дарогу ты знаў, і маці пускала. І туды гара, і сюды гара, паміж тымі горанькамі ясная зара. Паміж тымі горанькамі ясная зара. Ясная зара з вечара ўзышла. Маладая дзяўчынанька па ваду ішла. Маладая дзяўчынанька па ваду ішла. Умывалася, прычасалася, яна хлопцу маладому спадабалася. Яна хлопцу маладому спадабалася. Над крыніцаю. Руса коса, сіні вочы, мела лішанька. Руса коса, сіні вочы, мела лішанька. І туды гара, і сюды гара, паміж тымі горанькамі ясная зара. Паміж тымі горанькамі ясная зара. Кабы ў лесе грыбы не радзілі, дзеўкі-бабы ў лес не хадзілі. Адна дзеўка па грыбы хадзіла, ды ў цёмным лесе заблудзіла, ды ў цёмным лесе заблудзіла. Прыблудзіла к зялёнаму дубу, ды сказала: «Начаваць тут буду». Не думала, што дуб зеляненькі, ажно стаіць хлопец маладзенькі, ажно стаіць хлопец маладзенькі. Ой ты, хлопец, я ж цябе не знаю, выведзь мяне на дарогу маю. Ой ты, хлопец, я ж цябе не знаю, выведзь мяне на дарогу маю. Павёў дзеўку за белу бярозу, змануў дзеўку, не п'яну цвярозу. Кабы ў лесе грыбы.